Дзень добры, шаноўныя сябры! Вас вітае Народны музей пошук сярэдняй школы нумар 40 горада Мінска. Надыходзіць стары Новы год. І мы робім цудоўныя рэчы чароўнымі ручкамі, як гэта было ў даўніну. Віншуем вас, каханыя сябры, і шчасця вам жадаем назаўсёды, і плённай працы. А ў сям'і жадаем шчасця і прыгоду, абараняе Бог і ад пачвары, вялікай вам любові і цяпла. А гэты год хай будзе лепш, і новы не пакідае хай на сэрцы зла, напоўніць вас пяшчотаю ласкай. І ўсё жыццё хай зробіць добрай казкай.